Беларусь у чаканні амерыканцаў. Ці можа Лукашенко прынесці мір Украіне пасля таго, як прынес ёй вайну? Чакаюць амерыканцаў і ў іншай вайне паміж Ізраілем і Іранам. Ці зрыне паўсталы леў рэжым аятолаў? І беларускі дзень пад шэрым небам у Страсбуры. Серада, 18 чэрвеня, 19 гадзіна, аб'ектыў. Я Валер Руселік, вітаю гаспадарства і запрашаю на выданне. Спецыяльны пасланнік Дональда Трампа збіраецца паразмаўляць з Лукашэнкам пра перамовы Украіны і Расіі. І дзеля гэтага прыедзе ў Менск. Пра нечаканы візіт Кіта Келага паведамляе агенцыя Reuters са спасылкаю адразу на некалькі крыніцаў. Які месседж вязе з сабою Кіт Келаг? Ці азначае візіт, што адзіночныя штаты разглядаюць Беларусь як удзельніцу перамоўнага працэсу, а можа нават і як пляцоўку для будучых перамоваў? І ці можна на тле прыезду высокага амерыканскага чыноўніка спадзявацца на спыненне рэпрэсіяў і вызваленне палітвязняў? Адказаў на гэтае пытанне шукаў Алесь Яшченка. У Менск мае прыехаць спецыяльны пасланнік прэзідэнта ЗША ў справах Украіны Кіт Келаг. Пра візіт са спасылкаю адразу на 4 крыніцы паведаміла агенцтва Reuters. Афіцыйных каментароў пра гэта на момант стварэння сюжэту няма. Паводле ж выдання «Наша Ніва», прыезд Кіта Келага ў Беларусь можа адбыцца ў пятніцу 20 чэрвеня. У нас была камунікацыя з амерыканскім бокам, і яна носіць рэгулярны характар. Пры гэтым напярэдадні магчымага візіту Келага ў Беларусь важна, каб нашы партнёры дакладна ўспрымалі ролю Лукашэнкі, які з'яўляецца агрэсарам у вайне, а не пасярэднікам у мірным урэгуляванні. Паводле крыніцаў Reuters, сам Келаг называе візіт у Беларусь крокам, што можа дапамагчы запусціць працэс мірных перамоваў наконт спынення вайны Расіі супраць Украіны. Ці значыць гэта, што ЗША разглядаюць афіцыйны Менск не толькі як удзельніка перамоўнага працэсу, але можа нават і як месца імаверных перамоваў. Менавіта з тэрыторыі Беларусі пачалося ўварванне. Разумеем, што Расія таксама зрабіла з Беларусі фактычна зброю і супраць Украіны, і супраць іншых еўрапейскіх суседзяў. І то бок роля Беларусі як важнага фактара для рэгіянальнай бяспекі, яна відавочная. Тое, што зараз Злучаныя Штаты зразумелі гэта і спрабуюць улічваць гэты фактар, гэта таксама вельмі важна. І тое, што гэты візіт адбываецца, гэта можна толькі вітаць. Расію цалкам задавальняе Стамбул як перамоўная пляцоўка, мяркуе наш эксперт, прафесор Киевского национального университета Петро Алышчук. До того ж... Я уверен на 99%, что Украина откажется от Минска как места переговоров. Во-первых, опять-таки, это участие в российской агрессии 2022 года, союзнические обязательства с Россией. Кроме этого, Минск имеет очень негативные ассоциации в связи с Минскими соглашениями 14-15 годов. У 2020 годзе Беларусь наведаў колішні дзяржсакратар ЗША Майк Помпео. Пасля былі прэзідэнцкія выбары, брутальнае здушэнне мірных пратэстаў, палітычна матываваныя судовыя выракі. Прыезд Кіта Келага можа стаць першым візітам амерыканскага чыноўніка такога рангу пасля 2020-го. Калі візіт адбудзецца, то будзе гаворка пра вызваленне палітычных зняволеных. Называецца лічба сотняў палітвязняў. І гэта важна, але адначасова важна разумець, што Лукашенко робіць гэта ў тым ліку пад неперарыўным і неаслабляючым ціску. І ціск павінен працягвацца. Дзеля таго, каб дамагчыся устойлівага міру для Украіны, трэба вырашаць і внутрыпалітычны крызіс у Беларусі. Нельга дапускаць таго, каб заставалася ваенная прысутнасць Расіі, каб у Беларусі месціліся ядзерная зброя расійская. То бок устойлівы мір для Украіны патрабуе таго, каб все ж такі нейкія змены таксама адбыліся. І часткай гэтага кантэксту неспрыяльнага з'яўляюцца таксама і палітычныя зняволеныя. У сувязі з імаверным візітам праваабаронца і былы палітвязень Леонід Судаленко звярнуўся да Кіта Келага з просьбаю, цытата, «зрабіць пытанне вызвалення ўсіх палітычных зняволеных неад'емнай часткай сваёй місіі ў Менску». Лукашенко ж Судаленко заклікае распачаць працэс нацыянальнага прымірэння. Дзеля гэтага, сярод іншага, пераглядзець палітычна матываваныя справы і прызнаць каштоўнасць і важнасць дыялогу з грамадзянскай супольнасцю. Алесь Яшченка, Белсад.
Ну і працяг тэмы на тле чутак пра магчымы візіт спецпасланніка прэзідэнта ЗША да Лукашэнкі у Менск прыляцеў самалёт расійскай ФСБ. Паводле iSense маскоўскі борт прызямліўся ў сталіцы Беларусі сёння зранку а палове на 11. Імаверна, на ім прыляцеў хтосьці з кіраўніцтва расійскіх спецслужбаў. Тэму працягнем у студыі Белсат адразу пасля аб'ектыву, а пакуль што да іншых тэмаў. Киев обвесціў 18 чэрвеня днём жалобы па ахвярах масаванага расійскага нападу на сталіцу. Ратаўнікі ўвесь дзень працягвалі разбіраць завалы. Колькасць ахвяраў вырасла прынамсі да 28. Пацярпелі ж ад расійскай атакі толькі ва ўкраінскай сталіцы больш за 130 асобаў. Прэзідэнт Уладзімір Зеленскі назваў атаку адным з самых жахлівых нападаў на сталіцу з пачатку вайны. Камбінаваны ўдар па ўкраіне Расія нанесла ў ноч на 17 чэрвеня. Расійская ракета трапіла ў 9-павярховы жылы дом у Кіеве, разбурыўшы цэлы пад'езд. Таксама ў ноч на 17 чэрвеня былі атакаваныя Адэская, Запарожская, Чарнігаўская, Жытомірская, Кіраваградская, Мікалаеўская і Кіеўская вобласці. Супрацьпаветраная абарона нейтралізавала 428 беспілотнікаў і ракетаў з 472 запушчаных над Украінаю. Траплянні зафіксавалі ў 10 мясцінах, а абломкі ўпалі ў 34. Роўна 5 гадоў рэжым Лукашэнкі трымае за кратамі Віктара і Эдуарда Бабарыкаў, патэнцыйнага кандыдата на выбарах 2020-го і ягонага сына, які стаў кіраўніком штабу бацькі, затрымалі, калі яны ехалі ў цэнтр выбаркам здаваць подпісы за вылучэнне Віктара Бабарыкі кандыдатам на прэзідэнта. Палітыка і былога банкіра асудзілі на 14 гадоў пазбаўлення волі. Ягонага сына Эдуарда судзілі ўжо тройчы. Цяпер ён вырашаны на 10 гадоў зняволення. Тым працягне Марыя Сысой. 5 гадоў за кратамі. 18 чэрвеня 2020-го Віктара ды ягонага сына Эдуарда Бабарыку, кіраўніка перадвыбарчага штабу, затрымаў дэпартамент фінансавых расследаванняў. Цэнтральная выбарчая камісія так і не зарэгістравала Бабарыку кандыдатам, нягледзячы на сабраныя 430 тысяч подпісаў беларусаў. Как сказал мой сын замечательную фразу. Он сказал так: «Зная тебя, ты никогда себе не простишь, что ты этого не сделаешь». Вот я, собственно, так и делаю. Я чувствую ответственность и чувствую возможность это сделать. Віктар Бабарыка здабыў папулярнасць яшчэ перад палітычнаю кар'ерою. Ён заснаваў дабрачынны фонд «Шанс», тэатральны форум, галерэю «Арт Беларусь», якая купіла для Беларусі Шагала і Суціна. Прафундаваў выданне 5-томовіка Святланы Алексіевіч па-беларуску. Разом с тым многих турбовала махчимая сувязь политика с Россией. Многие говорят о том, что вы пророссийский кандидат. Вы можно говорить, что вы пророссийский? С моей точки зрения, ответ всегда у любого кандидата в президенты должен быть один, и у меня он тоже. Я пробелорусский кандидат. Праз год Віктара асудзілі паводле эканамічных артыкулаў, атрымання хабару і адмывання сродкаў. Да 14 гадоў калоніі ўзмоцненага рэжыму. Адтуль даходзілі сведчанні пра невыносныя умовы працы і шпіталізацыю ў 2023. 2 поўныя гады, да лютага, Віктара трымалі ў рэжыме інкамунікада. И передадите от меня всем мои замечательные поздравления и приветы. Я вас всех очень люблю. Всего самого наилучшего. По коммуникации, к сожалению, ничего не изменилось. Да, переписки до сих пор нет. По-прежнему он содержится в помещении камерного типа, в изоляции. В таких вот очень сложных условиях. Но при этом, конечно, есть определенная уверенность, что он жив, потому что все-таки колония – это 1000 человек, и информация все равно как-то распространяется. Эдуарда Бабарыку 3 гады утрымлівалі за кратамі без суда. Потым асудзілі на 8 гадоў калоніі паводле артыкулу за распальванне сацыяльнай варожасці ды ўхіленне ад выплаты падаткаў. Потым яшчэ 2 гады за нібыта непадпарадкаванне адміністрацыі калоніі. Будучы палітвязнямі, Віктар і Эдуард не лічаць, што ўсё было дарма, зазначаюць іхныя паплечнікі. В 2020-м произошло то, что уже назрело в обществе. И как сам Виктор Дмитриевич говорил, когда он принимал решение, он чувствовал, что и общество готово, и чувствовал, что сам, наверное, что у него не будет другого шанса в жизни что-то сделать полезное. Оценивая сегодняшние точки, мы видим одно, а через 10 лет, если в стране пройдут изменения, она будет гораздо лучше, чем была. Многие будут говорить, что вот это все началось с 2020 года.
Марэ Сысой, Белсат. Ізраіль ды Іран працягваюць абменьвацца ударамі. Пры гэтым выніковасці іранскіх ракетных абстрэлаў відавочна падае. У той самы час, як ізраільская авіяцыя працягвае дамінаваць і наносіць эфектыўныя ўдары па вайсковых аб'ектах Ісламскай Рэспублікі. Тым часам адзіночныя Штаты Амерыкі сцягваюць у рэгіён усё новыя сілы. Ці азначае гэта, што яны ўсё-такі далучацца да Ізраілю ў супрацьстаянні з Іранам, высвятляў Уладзіслаў Корсак. Каля 25 ракетаў выпусціў Іран па Ізраілі ўначы. Забітых і параненых, як сцвярджае ізраільскі бок, гэтым разам няма. У сваю чаргу Цагаль працягвае аперацыю «Народ як леў» супраць іранскай ядравай праграмы. Ізраільскія вайскоўцы паведамілі пра знішчэнне заводу, што вырабляў уранавыя цэнтрыфугі. Удары прыйшліся таксама па ракетным заводзе, вайсковым універсітэце, корпусу вартаўнікоў ісламскай рэвалюцыі ды шэрагу іншых аб'ектаў. Только за прошедшую ночь были поражены 20 заводов, уничтожены оборонной промышленности Ирана. Если кто не верит, может посмотреть на кадры из Тегерана. Там они все взрываются вместе с готовыми уже к выпуску с конвейера ракетами. И понятно, что макеты так не взрываются точно. Да, там столбы дыма на 300 и огня на 300 метров воздуха. Між тым, галоўнаю інтрыгаю застаецца пытанне, ці далучацца ЗША да ізраільскай вайсковай аперацыі. Прэзідэнт Дональд Трамп ужо патрабуе безумоўнай капітуляцыі Ірану і намякае на магчымасць ліквідацыі іранскага лідара Хаменеі. Мы дакладна ведаем, дзе хаваецца так званы вярхоўны лідар. Ён лёгкая цэль, але там ён у бяспецы. Мы не збіраемся яго ліквідоўваць, прынамсі цяпер. Але мы не хочам, каб ракеты стралялі па мірных жыхарах або амерыканскіх жаўнерах. Нашае цярпенне на зыходзе. У адказ Іран пагражае нанесці ўдары па вайсковых базах і нафтавых распрацоўках ЗША на Блізкім Усходзе. Напярэдадні амерыканскі прэзідэнт ужо сабраў пільную нараду з генераламі і дарадцамі бяспекі. Акрамя таго, Пентагон працягвае нарошчваць групоўку войскаў на Блізкім Усходзе. Там ужо размешчаныя 40 000 амерыканскіх вайскоўцаў. У Аравійскім моры перабывае ударная група на чале з авіяносцам Карл Вінсан. Трымае курсы ў рэгіён і авіяносец «Німец». ЗША перакідваюць на Блізкі Усход дадатковыя знішчальнікі і самалёты-запраўнікі. Усе караблі паветрана-марскіх сілаў ЗША і еўрапейскіх саюзнікаў выйшлі ў мора з вайскова-марской базы ў Бахрэйне. С точки зрения технической все готовится, да, и где-то через 24-48 часов, судя по движению всех этих кораблей, самолетов, вывода каких-то других как раз подразделений из-под удара, возможно, все это показывает, что это будет через 24-48 часов готово к действию. Одной з галоўных цэляў амерыканскіх атак можа стаць падземны комплекс «Фардо» – стратэгічна важны завод у ядравай праграме Ірану. Эксперты мяркуюць, што без дапамогі ЗША Ізраиль не здольны яго знішчыць. Это тот случай, когда Нетаньяху, возможно, пошел ва-банк и сыграл очень рискованную игру, понимая и веря в то, что Америка таки поддержит, не сможет не поддержать, в конце концов, Израиль. И пока на данный момент мы видим, как его игра это оправдывается. У сваю чаргу спадчыны іранскі шах у выгнанні Рэза Пахляві заклікаў народ Ірану да паўстання. Ісламская рэспубліка падыходзіць да канца. Гэта канец яе 46-гадовай вайны з іранскім народам. Хаменеі хаваецца пад зямлёй, як спалоханая мыш, і губляе кантроль над сітуацыяй. Рэпрэсіўны апарат рэжыму руйнуецца. І для таго, каб назаўжды пакласці канец гэтаму кашмару, неабходна толькі ўсеагульнае паўстанне. Адметна, што рэжым аятолаў ёсць хаўруснікам Расеі і Лукашэнкі. За 3 дні да пачатку аперацыі «Народ як леў» кіраўнік МЗС Максім Рыжанкоў анансаваў візіт прэзідэнта Ірану ў Менск. Уладзіслаў Корсак, Белсат. Вяртаемся ў Беларусь. З моманту прызначэння на пасаду кіраўніка ўраду Лукашэнкі ягонага цёзкі Александра Турчына мінула 100 дзён. Ну што ж, самы час падсумаваць першыя вынікі працы гэтак званага прэм'ер-міністра. І вось ці заўважыў адрозненне ад папярэдняга ўраду, а таксама ці адбыліся хоць нейкія і пагатоў істотныя змены ў эканамічнай палітыцы краіны. Нам распавядзе Андрэй Сульжыц. 100 дзён прэм'ерства распачаліся для Александра Турчына з карэктавання біяграфіі. У 90-е будучы кіраўнік ураду 2 гады быў беспрацоўным, а пасля працаваў вартаўніком. Аднак пасля прызначэння на сайце Саўміну гэтыя факты з біяграфіі Турчына прыбралі.
Цяпер яна пачынаецца ў 1997 годзе, калі будучаму прэм'еру было 22 гады. Свой выбар кіраўніка ўраду Лукашенко патлумачыў зменай пакаленняў ва ўладнай вертыкалі. Пришло к управлению страной главным блоком новое поколение. Абсолютно новое. Это люди, которым чуть за 40-50. Вынікамі першых 100 дзён працы новай генерацыі стаў 7% рост гадавой інфляцыі і запавольванне росту прамысловасці. Адным з нешматлікіх станоўчых вынікаў дзейнасці новага прэм'ера можна назваць аслабленне рэгулявання цэнаў, кажа эканамістка Аліса Рыжыченко. Хуже было бы, если бы цены удерживали здесь и сейчас, да, еще там на протяжении какого-то времени, а потом бы весь инфляционный навес, который формировался на протяжении последних 3 лет, вылез нам в моменте, да, в виде там 20% инфляции. Это был бы больше удар для населения Беларуси. Сам Турчын у пачатку свайго прэм'ерства галоўнай задачай называў збалансаваны эканамічны рост. Аднак з увагі на сутнасць рэжыму вынікі наўрад ці цалкам залежаць ад персоны кіраўніка ўраду. Пры гэтым узурпатар даволі высока ацэньваў здольнасці Турчына. У вас есть такие президентские склонности, как у меня. Вы можете резко крутануть. Ці сапраўды прэм'ер мае шанец стаць пераемнікам? Лукашенко такого решения пакуль не прымаў і, может быть, ніколі не прыме, а ў всяком разе, калі прыме, то все мы гэта ўбачым. А гэтыя намёкі і словы гэта вось менавіта тое, што я казаў. Просто подражніць, плюс проверка, плюс сказаць людям, што бачыце, я ж не буду вечна. Я думаю про то, што можа хто-нибудь пасля мяне зойме, і так 20 гадоў. Разумее гэта і сам Турчын, які ведае правілы сістэмы. Ён не рызыкаваў рабіць што-небудзь, нават што можа быць яму блізка паводле эканамічных перакананняў, но што магло выклікаць нездавальненне ці самога Лукашэнкі, ці нейкіх групаў, паводзіў себя дастаткова асцярожна. А вось незадавальненне простых людзей Турчыну пазбегчы не атрымалася. Гэтак пастанова ўраду, згодна з якой трава на прыдомным участку не можа быць вышэйшая за 20 сантыметраў, беларусы з'едліва абмяркоўваюць у сацыяльных сетках. Андрей Сульжыц, Белсат. На чыжоўскіх могілках у Менску пахавалі парэшткі як найменей 75 асобаў, забітых яшчэ ў мінулым стагоддзі. Рэжым Лукашэнкі цвердзіць, што злачынства былі здзейснілі нямецкія акупанты ў часе Другой сусветнай вайны. Аднак ці насамрэч гэта так, высвятляў Ян Федарович. Ганаровая варта гадаванцы так званых патрыятычных клубаў, прапагандысты. Яны сабраліся на чыжоўскіх могілках у Менску, каб урачыста перапахаваць парэшткі дзясяткаў асобаў. Як рапартуюць улады, загінулыя гэта ахвяры генацыду беларускага народу часоў Другой сусветнай вайны. По характерным повреждениям черепов, круглые входные отверстия, есть и выходные также отверстия на этих черепах, свидетельствовало того, что это в большинстве своем абсолютном это мирные граждане. Парэшткі як найменей 75 асобаў знайшлі летась пры будаванні элітнага жылога комплексу ў Тульны, у Менску. Ён паўстаў у Сцяпянскім лесе на месцы летняга дому Цанавы, кіраўніка НКВД Беларусі, які ўзначальваў карнае ведомства з канца 30-х гадоў і да самой смерці Сталіна. Са сведчанняў беларускіх пісьменнікаў і імігрантаў Уладзіміра Гудзькі і Язэпа Лешчанкі на тэрыторыі дому Цанавы ў 30-е гады расстрэльвалі людзей. Калі гэта людзі былі расстраляныя, кім, гэта трэба такое праводзіць грунтоўнае даследаванне, грунтоўныя экспертызы, чаго ў гэтым выпадку, наколькі разумею, зроблена не было. Зрэшты, рэжыму Лукашэнкі гэтыя згадкі нявыгадныя. Ён адмаўляе тэрор савецкай улады супраць беларусаў, а ягоныя ахвяры прыпісваюцца выключна дзеянням нямецкіх акупантаў. Лукашенко нават падпісаў закон аб генацыдзе беларускага народу, увёўшы крымінальную адказнасць за публічнае адмаўленне гэткага генацыду. Это чыста палітычная кампанія, якая па вялікім рахунку скіраваная менавіта на нейкую апраўданне сваіх уласных дзеянняў, што нават мы сёння такія суровыя, строгія, там праводзім эту рэпрэсіі супраць сваіх апанентаў. Калі мы не будзем вось такімі бязлітаснымі зворагамі, то вось яны паўтораць тое, што было ў тыя 40-е гады падчас вайны. Дом Цанавы далёка не адзінае меркаванае месца забойстваў ахвяраў сталінізму. У адным Менску даследнікі налічылі больш за дзясятак пунктаў масавых расстрэлаў, найбуйнейшыя з якіх Курапаты. Ёсць такія пахаванні і ў іншых беларускіх гарадах. Ян Федарович, Белсат.
Беларуская тэма ў Страсбуры ў будынку Еўрапарламенту. Падчас сесіі дэпутаты прагледзелі фільм былой працаўніцы Белсату, рэжысэркі Мары Тамковіч «Пад шэрым небам». Перад паказам адбылася сустрэча з удзелам былых палітвязняў, а таксама сем'яў зняволеных. Мастацкі фільм «Пад шэрым небам» рэжысёркі Мары Тамковіч выйшаў у пракат у Польшчы сёлета ў сакавіку. Стужка, натхнёная лёсам нашых калегаў, журналістаў Кацярыны Андрэевай і Ігара Ільяша, і распавядае пра падзеі 2020-го ў Беларусі. Сустрэчу пракаментавала еўрадэпутатка ад Польшчы, кіраўніца дэлегацыі сувязяў з Беларусю ў Еўрапарламенце Малгажата Гасеўска. W dzisiejszym w Strasburgu, w Parlamencie Europejskim. Сегодня у Страсбуры у Еўрапейскім парламенце важны беларускі дзень. Гэта сустрэча з удзелам важных цікавых асобаў, якія даюць сведчанне пра тое, што фактычна адбываецца ў Беларусі. Гэта былыя зняволеныя, а таксама сем'і зняволеных. Такія сведчанні нам патрэбныя, бо мы мусім гарантаваць, каб тэма барацьбы беларусаў за дэмакратыю не сыходзіла з парадку дня Еўрапейскага парламенту. Ну і давайте хаця б напрыканцы наше выданне, штосьці такое, дзе можна выдыхнуць з прыемнымі, спакойнымі адчуваннямі. Ён не п'е кавы, не ходзіць у адпачынак, не патрабуе павышэння заробку. Пазнаёмцеся з Эйан, чалавекападобным робатам новага пакалення, створаным швейцарскімі інжынерамі, каб залагодзіць адну з самых вострых праблемаў сучаснасці – нястачу працоўных рук. Робат, абсталяваны штучным інтэлектам, можа хутка перамяшчацца на колах, падымаць грузы, сканаваць аб'екты і навучацца праз паўтарэнне дзеянняў за чалавекам. Ужо до конца года Эйан пачне працу ў рэальных умовах. Прапаноўваю за цікавую навінку далей паназіраць без каментара. Ну, я нагадываю, што ў аб'ектыве, таксама ў студыі Белсат і агулам у Белсаце працуюць жывыя людзі. І нам прыемна, што не робаты, а таксама жывыя людзі. Гэта наша аўдыторыя. Гаспадарства з навінамі сёння ўсё, хаця болей навінаў традыцыйна ў нашым тэлеграм-канале, на які вы можете перайсці праз QR-код на вашых экранах, дысплеях, маніторах. Ну і інфармацыйны вечар, вядома ж, працягваецца. Гаспадарства чакаюць Белсат онлайн, студыя Белсат, які мы правядзем разам з Віталём Бабіным. Віталь, вітаю. Вітаю, добрый вечар. Сёння ў эфіры падрабязней абмяркуем, як прыезд кітакелага ў Менск можа паспрыяць вызваленню палітычных зняволеных. А цяпер прапаную агляд публікацыі з нашай старонкі. Белсат онлайн вашай увазе традыцыйна. Пачнем з эканомікі. У студзені-траўні сёлета, як паведаміў Белстат, валавы ўнутраны прадукт павялічыўся на 2,5% год да года. Хуткасць, з якой расце ВУП, запавольваецца. Пры гэтым трэці месяц запар Сцяпан Кубік запытаўся пра тое, што адбываецца з эканомікай у эксперткі цэнтру Бэрок Настасі Лузгіной. Разважаючы пра перспектывы беларускай эканомікі, Настасья Лузгіна канстатавала, што дасягнуць запаветнага росту на 4,1% запланаваныя ўрадам наўрад ці ўдасца. Тут уплываюць як унутраныя, гэтак і вонкавыя чыннікі. Калі мы кажам пра унутраныя, гэта безумоўна магчымасці эканомікі для далейшага пашырэння. Згадваем той жа дэфіцыт кадраў, што нікуды не знік, а наадварот, захоўваецца і нават узмацняецца. Што датычыць вонкавых чыннікаў, то гэта сітуацыя ў Расіі, дзе таксама назіраецца запавольванне росту ВУПу, з улікам іх жорсткай манетарнай палітыкі. Цалкам аналіз чытайце на нашай старонцы.
Штабная вайна ва ўкраіне трывае больш як 1200 дзён. Увага да яе можа зменшыцца на фоне вайны Ізраілю з Іранам, але Расія нібы наўмысна падчас саміту Вялікай сямёркі учыніла рэкордную паветраную атаку Украіны. Алесь Новоборскі на старонцы Белсат.eu распавёў, што пісалі пра вайну ва ўкраіне падчас гэтага саміту. За ноч 16 і раніцу 17 чэрвеня паветраныя сілы Украіны зафіксавалі рэкордную паветраную атаку. Высокая таксама інтэнсіўнасць наземных баёў. Міністр замежных справаў Украіны Андрей Сыбіга заявіў, што масавы ўдар па Украіне падчас саміту Вялікай сямёркі Пуцін нанёс наўмысна. Ён пасылае сігнал поўнай знявагі да злучаных штатаў ды іхных партнёраў, якія заклікалі спыніць забойствы. Ад саміту групы сямей, які праходзіў 16-17 чэрвеня ў Канадзе, чакалі анонсу новых санкцыяў супраць Расіі. Аднак санкцыі, як піша Daily Mail, блакаваліся злучанымі штатамі. Шэраг аналітыкаў адзначаў, што ЗША могуць страціць інтарэс да вайны ва ўкраіне на фоне вайны Ізраілю з Іранам. Але і сама Расія можа страціць падтрыманне Ірану, што датычыць запчастак для шахедаў. Пры гэтым, паводле украінскай выведкі, Расія ўжо дае тэхналогіі для вытворчасці шахедаў Паўночнай Карэі. КНДР жа паабяцала адправіць у Расію 1000 сапёраў і будаўнікоў для аднаўлення Курскай вобласці. 100 дзён таму, 10 сакавіка, Лукашенка змяніў кіраўніцтва Нацыянальнага банку і ўраду. Новым прэм'ер-міністрам зрабіўся тагачасны старшыня Менскага аблвыканкаму Александр Турчын, а кіраўніком Нацбанку тагачасны старшыня ўраду Роман Галоўченка. Лукашенка выказваў спадзеў, што Турчын з Галоўченкам, цытата, знойдуць агульную мову і нарэшце паставяць з ног на галаву некаторыя пытанні нашай эканомікі, датычныя яе фінансавання. Эканамістка Аліса Рыжыченка адным з нешматлікіх станоўчых вынікаў дзейнасці новага прэм'ера назвала аслабленне рэгулявання цэнаў. Што да прынятай урадам праграмы развіцця на 2025-2029 гады, то эканамістка Настасья Лузгіна назвала яе, цытата, агульнымі словамі. Рэзкіх зменаў у эканамічнай палітыцы за гэты час не адбылося, адзначаюць эксперты. Для іх неабходна змяняць усю палітычную сістэму і сістэму дзяржаўнага кіравання. Цалкам матэрыял Макара Мыша чытайце на нашай старонцы. Да 1 ліпеня беларускіх пенсіянераў зобавязалі аформіць базавую банкаўскую картку плацежнай сістэмы Белкарт і спецыяльны рахунак, так званы базавы. У адваротным выпадку атрымаць пенсію праз банк не ўдасца толькі праз спецыяльны сервіс дастаўкі пенсію ці на пошце, але за гэта давядзецца заплаціць. Базавы рахунак трэба адкрыць да 20 чэрвеня. Для гэтага трэба прыйсці ў адзін з 9 банкаў, што аказваюць такую паслугу, з дакументам, які пацвярджае асобу. Можна таксама перааформіць на яго ўжо наяўны рахунак. На базавы рахунак можна не толькі атрымаць пенсію ды іншыя выплаты, але і разлічвацца з яго за тавары і паслугі праз АРІП і ў інтэрнэце. Наш калега Алесь Новоборскі са старонкі сабраў пералік банкаў, якія адкрываюць базавы рахунак, а таксама пералік паслуг, для якіх патрэбны і для якіх не патрэбны гэты рахунак. Пра палітвязняў, ды не толькі ў сённяшняй студыі Белсат, дзе вас чакае размова з еўрадэпутатам ад Нямецчыны Сергеем Лагадзінскім. Запрашаю. Сябры, ну вядома ж, запрашаем вас далучацца да абмеркавання нашых сённяшніх тэмаў, таксама ставіць падабайкі, пісаць каментары, у тым ліку ў стрім-чаце, таксама галасаваць. Мы падрыхтавалі для вас апытанку, чаго чакаеце ад візіту Кіта Келага ў Менску. Ёсць 4 варыянты адказу, я ўжо сам прагаласаваў. Таксама вызваленне палітвязняў, вырашэнне нашага лёсу без нас, нічога не чакаю, а можа і не будзе таго візіту. Ну і таксама, канешне, цікава чытаць вашыя каментары пра тое, што вас хвалюе, акрамя палітыкі. Ведаеш, якая асноўная тэма, акрамя палітыкі, акрамя войнаў? Эканоміка, дабрабыт. Яблыкі. Яблыкі і бульба. Як піша Мішель, яблыкі толькі па святах, як чырвоная ікра ў нас будуць, гаспадарства
Дзякуй. Тым часам сапраўды Кіт Келах скіроўваецца ў Менск у найбліжэйшыя дні. Гэты высокапастаўлены прадстаўнік адміністрацыі Дональда Трампа наведае нашу краіну, сустрэнецца з Лукашэнкам. Прынамсі, пра гэта піша Reuters. Агентству пра гэта паведамілі 4 крыніцы, знаёмыя з планамі візіту. Калі паездка адбудзецца, калі яна, канечне, адбудзецца, гэта стане першай сустрэчай беларускага дыктатара з прадстаўніком ЗША такога ўзроўню за апошнія гады. Дакладны парадак візіту Кіта Келага застаецца неакрэсленым, але паводле 2 крыніцаў Reuters сам Келах у прыватных гутарках апісваў будучую паездку як магчымы пачатковы крок да аднаўлення перамоваў наконт заканчэння вайны Расіі супраць Украіны. На фоне тупіку ў мірных ініцыятывах паміж Кіевам і Масквой адміністрацыя Трампа нібыта разглядае Менск як адзін з патэнцыйных каналаў уплыву на Расію, але з агаворкамі. Афіцыйныя прадстаўнікі Дзярждэпартаменту ЗША адмовіліся каментаваць магчымы візіт. Сам Келах і Белы дом таксама не адказалі на запыты журналістаў. Нягледзячы на гэта, ананімныя чыноўнікі ў адміністрацыі Трампа адзначаюць, што ідэя вырваць Менск з арбіты Масквы хаця б часткова абмяркоўвалася на ўзроўні ўнутранай палітыкі ЗША. Паездка Келага можа стаць працягам нядаўніх кантактаў паміж Вашынгтонам і Менскам. У лютым, як паведамляла Нью-Йорк Таймс, у Беларусь прыбыў намеснік памочніка дзяржаўнага сакратара Крыстафер Сміт разам з 2 іншымі дыпламатамі. Тады яны вярнулі ў ЗША 3 палітвязняў. У красавіку адбыўся яшчэ адзін жэст з боку Менску. Быў вызвалены 47-гадовы натуралізаваны амерыканец Юрась Зянковіч. У 2020 годзе, калі Трамп быў яшчэ на першым сваім тэрміне, дзяржсакратар Майкл Пампеа наведаў Беларусь. Гэта быў першы за 2 дзесяцігоддзі візіт высокапастаўленага амерыканскага чыноўніка ў нашу краіну. Аднак жорсткі разгон мірных пратэстаў пасля фальсіфікацыі выбараў змяніў пазіцыю ЗША. Новая адміністрацыя Байдена увяла санкцыі, а ў 2022 годзе амбасада ЗША ў Беларусі была закрытая. У нашай студыі ўжо з'явіўся амерыканіст і дарадца агентства еўраатлантычнага супрацоўніцтва Антон Пеньковскі. Антон, вітаем вас. Дзякуем, што далучыліся да нашага эфіру. На ваш погляд, чаму ўвогуле адміністрацыя Трампа вырашыла, калі верыць агентству Reuters, даслаць Келага ў Менск? Ну, перш за ўсё, мы кажам пра верагоднасці і тымчасова, ведаеце, мне падаецца, гэта не выпадкова, што адначасова 4 крыніцы паведамляюць Reuters аб гэтым візіце. Гэта, хутчэй за ўсё, спроба такога зандзіравання, ці зацікаўлены рэжым, як ён адрэагуе. Але ж усё ж такі мы бачым, што з пачатку новай кадэнцыі Дональда Трампа Вашынгтон нібыта прарваў вось гэтую палітычную ізаляцыю рэжыма. У Менск пачалі, так, рэжыму Лукашэнкі. У Менск пачалі прыязджаць высокапастаўленыя афіцыйныя асобы дзярждэпу і пайшло пэўнае, павольнае, канешне, але ж ўсё ж такі вызваленне палітвязняў. Дагэтуль еўрапейскае чынавенства, на жаль, гэтага не дабілася. Але ж у амерыканцаў зараз гэта атрымоўваецца. І тут мы можам прыгадаць часы першай кадэнцыі Трампа, калі таксама вось была гэтая тэндэнцыя на пэўныя стасункі з рэжымам, такі вельмі павольныя, маленькія крокі, але ж будаванне даверу паміж Менскам і Вашынгтонам. Канешне, зараз гэтага атрымацца не можа праз вось гэтую гісторыю 2020 года, але ж усё ж такі пэўная зацікаўленасць у абодвух баках можа быць. Ці вось гэта зандаванне глебы можа таксама распаўсюджвацца і на зандаванне глебы крамлёўскай. І вось ці можам мы звязваць вось з гэтымі чуткамі вось прылёт борту ФСБ з Масквы сёння з раніцы ў Менск. Ну, наконт прылёту ФСБшнікаў мне нічога не вядома, але ж адначасова мы ведаем, што зараз у Стамбуле былі перарваныя, прабачце, перамовы паміж Крамлём і Вашынгтонам па гэтаму тэхнічнаму накірунку. Я нагадаю, што зараз ідуць нібыта 2 асобных трэка, ніяк не звязаныя паміж сабой, перамову Крамля і Вашынгтона. Гэта перамовы наконт Украіны, які амаль што стаў у тупік, і нейкія тэхнічныя перамовы паміж 2 бакамі наконт працы амбасад і так далей. І там прагрэс ёсць, але ж Вашынгтон іх прерваў буквально, літаральна 2 дні таму. І таму мне ўсё ж такі падаецца, што здесь мы бачым нейкую спробу размаўляць з Лукашэнкам асобна. І увогуле пабачыць
ці ён яшчэ здольны размаўляць асобна без таго, каб Владимир Путін стаяў за яго плячыма? Антон, але якая зацікаўленасць на агул размаўляць амерыканцам з Лукашэнкам? Нават калі мы гаворым вось пра вайну, Украина, Россия, ну что там Лукашенко? Успрымаецца Лукашенко як проста чалавек, так, які цалкам падпарадкаваны Крамлю, так, ва ўсіх сэнсах. Ну, ўсё ж такі мы ўсе памятаем такую складаную гісторыю стасунку Александра Лукашенка і Кремля, і нават у 2020 годзе, там нават на самом пачатку пратэстаў, рэжымная прапаганда вінаваціла ва ўсім менавіта Кремль. Там вагнераўцах і гэтак далей, а не амерыканскія спецслужбы, як гэта пачалося ў жніўні 2020 года. І ўсё ж такі, мне падаецца, што гэта пакуль яшчэ толькі спроба. Ці яны атрымаюць нешта ўзамен, ці яны пабачаць нейкія крокі ад Лукашэнкі. Можа гэта быць вызваленне палітвязняў, можа быць там нейкія перамовы наконт экспарту таго ж украінскага зерня праз Беларусь, што абмяркоўвалася таксама праз балтыйскія парты, праз тое, што зараз немагчыма гэтым займацца праз акваторыю Чорнага мора, ну, літаральна тое, што можа зрабіць Расія з экспартам украінскага зерня. Таму пэўныя інтарэсы там могуць быць. Але ж гэта можа быць абмеркаванне і пэўны сігнал, таксама для Крамля. Вось паглядзіце, мы разглядаем Лукашенка асобна. А што вы зробіце? Ці можа быць яшчэ адзін сігнал для яшчэ аднаго, ну, не ведаю, можа, сябра, не сябра, старэйшага брата Китая, потому что мы ведаем, что Лукашенко апошнім часам і гарбату літрамі кітайскую п'е, і там абдымаецца, называе там сябрам Сі Цзіньпіна. Сюды можа быць нейкі сігнал? Ну, безумоўна, зараз па тых публічных і стаўшымі публічнымі паперах Пентагону мы бачым, што зараз Злучаныя Штаты разглядаюць вось гэты азіяцка-тыхаакіянскі рэгіён як свой найвышэйшы прыярытэт. І, безумоўна, супрацьстаянне вось праграмам Китая у Европе, гэта таксама вялікі прыярытэт Злучаных Штатаў. Давайте яшчэ паслухаем, у нас ёсць меркаванне Павла Латушкі, што варта зрабіць перад тым, як Кіт Келах прыедзе ў Беларусь і паразмаўляе з Лукашэнкам, вашай увазе. У нас была камунікацыя з амерыканскім бокам, і яна носіць рэгулярны характар. Пры гэтым напярэдадні магчымага візіту Келага ў Беларусь важна, каб нашы партнёры дакладна ўспрымалі ролю Лукашэнкі, які з'яўляецца агрэсарам у вайне, а не пасярэднікам у мірным урэгуляванні. У нас ёсць выразныя ўмовы, якія павінен выконваць дыктатар, калі ён хоча весці дыялог з міжнароднымі партнёрамі, спыніць рэпрэсіі, вызваліць усіх палітвязняў, дэкрыміналізаваць палітычнае і грамадскае жыццё, спыніць пераслед беларусаў за мяжой, транснацыянальнае злачынства, і ён павінен быць гатовы да дыялогу з дэмакратычнай большасцю, бо інакш мы будзем паўтараць гісторыю мінулых гадоў. Я ведаю, што калі візіт адбудзецца, то будзе гаворка пра вызваленне палітычных зняволеных. Называецца лічба сотняў палітвязняў. І гэта важна, але адначасова важна разумець, што Лукашенко робіць гэта ў тым ліку пад неперарыўным і неаслабляючым ціску. І ціск павінен працягвацца. Я прыхільных дасягнення мэтаў праз камунікацыю пры дапамозе ціску. Антон, калі гэта не Юрась Зянковіч альбо нейкі іншы грамадзянін ЗША, які знаходзіцца ў засценках у беларускага рэжыма, наколькі ЗША зацікаўлены ў гэтым працэсе вызвалення, масавага вызвалення палітычных вязняў? Безумоўна, амерыканская адміністрацыя шмат разоў падкрэслівала, што вызваленне беларускіх палітвязняў для іх з'яўляецца прыярытэтам. І гэта адзін з накірункаў, праз які ўводзіліся санкцыі, праз які пачынаўся ціск на рэжым Лукашэнка ў 2020 годзе. Безумоўна, тое, што рэжым Лукашэнкі робіць з правамі чалавека ўнутры краіны, вельмі турбуе Злучаныя Штаты. Праз тое, што ёсць вельмі простая паліталагічная схема о том, што ўнутраныя рэпрэсіі яны вядуць да знешняй агрэсіі. Вось тое, што еўрапейскі звяз і Злучаныя Штаты крыху праспалі і крыху занадта павольна адрэагавалі на падзеі 2020 года, магчыма, стала больш верагодным і ўвогуле стала магчымым агрэсія Расіі на Ўкраіну з поўначы ў 2022. Таму, безумоўна, спыненне парушэння правоў чалавека для амерыканскага ўраду, безумоўна, з'яўляецца прыярытэтам, асабліва, калі мы паглядзім на архітэктуру бяспекі краін Балтыі.
Антоні, у мене таке ще питання. Якби ось ми, ті, хто по бок добра, святла, ось ми чекаємо визволення політв'язнів, спинення репресій, а коли зірнуться на той бок, ось це білоруської барикади, і поглядіться там на чеканні. Я гэта да чаго? Мы ведаем, што Лукашенко вельмі любіць гаварыць, давайте не пра дэмакратыю, не пра правы, а давайте пра эканоміку. Deals. І Дональд Трамп таксама вельмі любіць розныя здзелкі, а таксама вельмі любіць чужыя выкапні, радовішчы. І тут як бы схема сама сабой вымалёўваецца. Давайте мы выпустим там апозіцыянераў, выкінем там іх за мяжу і здымем санкцыі, напрыклад, з Беларускалія і будзем рабіць наш дзіл. Вось ці могуць быць такія чаканні з боку, прынамсі, рэжыму? Безумоўна, гэта так. І Александр Лукашенко менавіта памятае, якія добрыя і канструктыўныя, калі так можна іх назваць, стасункі у яго былі з урадам Дональда Трампа першага складання першай кадэнцыі. Безумоўна, там было яшчэ пытанне палітзняволеных. Палітзняволеныя выпускаліся і потым прыпыняліся, не здымаліся, прыпыняліся амерыканскія санкцыі, у тым ліку на дзяржаўныя прадпрыемствы. Але ж ўсё ж такі тут, хутчэй за ўсё, вось гэтая логіка гэтых здзелак, яна працуе на абодвух баках. Амерыканцы таксама, гэта тое, што мы бачым зараз у амерыканскім урадзе, тыя змены, там, закрыццё пэўных дэпартаментаў і цэлых агенцтваў, яны таксама зараз крыху пайшлі ў нейкі бок не прасоўвання дэмакратыі па ўсім свеце, а больш такого прагматызму альбо нават казаць макіавіялізму. І магчыма, вось па гэтай логіцы у іх атрымаецца аб нечым дамовіцца з урадам Александра Лукашэнкі пры пэўных чаканнях з абодвух бакоў, у тым ліку прыпынення санкцый і выпуск палітзняволеных узамен. Тут варта казаць, што гэта мусіць быць, гэта хутчэй за ўсё будзе не палітыка, як часта казалі, палітычнага маралізатарства, як гэта было пры дэмакратычнай адміністрацыі ў Белым доме, калі так па пэўных накірунках проста накладаліся санкцыі, накладаліся, але ж не вялося ніякага дыялогу. То бок палітыка санкцый, гэта, ведаеце, як дыпламатыя кананерак. Гэта такая неіснуючая сістэма. У дыпламатыі санкцыі працуюць адначасова з пэўным дыялогам. Мы вас б'ем, але калі вы неяк зменіце накірунак сваіх дзеянняў, мы можам даць вам нешта замен. Такую логіку менавіта Лукашенко зразумее. Я думаю, што варта дачакацца ўсё ж такі гэтага прыезда. Выданне «Наша Ніва» прынамсі паведамляе, што гэта можа ўжо адбыцца ў гэтую пятніцу, то бок паслязаўтра, 20 чэрвеня. У нас у студыі быў Антон Пянькоўскі, амерыканісты, дарадца агенцтва еўраатлантычнага супрацоўніцтва. Дзякуй вялікі, Антон, за гэтую размову. Дзякуй, Сабар. Застанемся яшчэ ў тэме палітычных вязняў. Катаванне ў Беларусі гэта ўжо даўно не толькі фізічны ціск, гэта маштабная сістэма маральнага і псіхалагічнага знішчэння людзей, што закранае не толькі саміх палітвязняў, але і іхных блізкіх. Ну і пра тое, як улады Беларусі і Расіі выкарыстоўваюць катаванні не толькі ў сценах турмаў, але і па-за іх межамі. Інтэрв'ю са Страсбуру з еўрадэпутатам ад Нямецчыны Сергеем Лагодинским, нашего корреспондента Олеся Силича. Господин Лагодинский, 26 июня отмечается Международный день в поддержку жертв пыток. И белорусские правозащитники в этой связи проводят неделю против пыток. Согласно их данным, а также показаниям политзаключенных, они регулярно подвергаются физическим, психологическим пыткам. Я думаю, что в России происходит примерно то же самое. Какая ваша позиция по этому поводу? Позиция по поводу пыток, я думаю, что у всех нормальных людей, и у демократов, и даже у людей, может быть, которые каким-то образом флиртуют с какими-то другими формами правления, а у нас таких, как вы знаете, среди русскоязычных очень много, я думаю, что и белорусскоязычных тоже много. По-моему, позиция понятна. Пытка – это что-то ужасное, кощунственное и средневековое. Оно не должно применяться в наше время, и это ужасно, что вот именно на пространстве бывшего Советского Союза происходит такая нормализация пыточных условий. Причем очень многие не понимают, когда начинаются пытки.
Ведь пытка начинается уже с того момента, когда человека постоянно систематически не дают спать, когда не выключают свет в его камере. И я очень часто удивляюсь, когда многие люди говорят, ну это не пытки, ну просто, да, ему неудобно. Нет. Это начало и продолжение именно пыточных режимов, которые есть сейчас и на территории Российской Федерации, и на территории Беларуси, и, к сожалению, на территории оккупированных областей, частей областей украинского государства. Я уже не говорю о донецких подвалах, в которых просто людям подключают электричество. И я очень со многими говорил, которые просто месяцами и годами находятся вот в этих ужасных условиях. То есть здесь ситуация очень плачевная. И тот факт, что, и мы об этом говорим и на этой неделе здесь в Страсбурге, и мы на этом говорим и в Брюсселе, тот факт, что и уже и в Грузии есть, во всяком случае, определенная информация, что с политическими оппонентами обходится, в общем-то, по сходному сценарию с белорусским. Я очень надеюсь, что эта информация не будет подтверждена, но я вижу, что все больше и больше информации в этом направлении. Вот немного цифр. После псевдовыборов 2020 года, когда были протесты в Беларуси, только за 4 дня было арестовано более 7 тысяч человек, просто протестующие, которые были водворены в камеры. Сейчас ситуация становится все хуже и хуже с годами. Только официально признано 1183 белорусских политических заключенных, хотя по некоторым оценкам и более 10 тысяч, потому что не все хотят признавать себя политическими заключенными, чтобы обезопасить каким-то образом свои семьи. Да. Вот как вы такие цифры прокомментируете? Ну, опять же, это дикость. Это даже не какие-то инструменты политического давления или политических репрессий. Это просто, понимаете, репрессия – это когда вводят цензуру. А когда с людьми обходятся вот так, как обходятся с ними, держат их инкоммуникадо, то есть, да, держат их вообще без связи с внешним миром, это ведь не только пытка для этих людей, это еще и пытка для их близких, которые абсолютно не знают, и мы прекрасно знаем, что все лидеры белорусской оппозиции, а даже, ну какая оппозиция, просто свободного гражданского общества, практически когда вот я занимаюсь Максим Знаком, я не знаю, что с ним происходит. Его родные и родные многих других очень часто не знают, живы ли их люди. Вы представляете, как жить в такой ситуации для них? То есть здесь пытки – это такое дело, они не ограничиваются одним человеком в одной камере. Это пытки, которые массированные, и это пытки, которые распространяются и на членов их семьи. И вы понимаете, что люди, которые сидят в таких условиях, над которыми так издеваются, и которым наверняка говорят, что твои родные еще и не знают, жив ли ты или нет. Вы представляете, какое дополнительное еще давление оказывается на них. Ну, а если говорить и в более широком смысле, пытки не останавливаются и на границах белорусского режима и Российской Федерации. То, как обходится со многими представителями свободного общества, которые смогли покинуть страну, как ими манипулируют, оказывая давление на их родственников, которые остались в стране, я считаю, что это тоже пытка. Вот такая экстратерриториальная пытка над людьми, которые против этой войны, против этих режимов и за права человека, за свободу. Вот вы сказали, в ситуации инкоммуникада находится Максим Знак, также в ней же находятся другие известные политзаключенные. Это Виктор Бабарика, Сергей Тихановский, супруг Светланы Тихановской, Павел Северинец, Николай Статкевич, Мария Колесникова. Почему в такую ситуацию загнали, чтобы отбить всякую охоту бороться или что? Но опять же, я считаю, что это пытка уже не только над ними самими, это уже пытка над общественностью, над их семьями. Это, мне кажется, еще и попытка
просто удалить их не только с какого-то медийного пространства, там понятно, что они уже давно удалены, во всяком случае, в Беларуси, в самой, а попытка, как-то примирить всех с их отсутствием даже вот таким ментально-духовным. Да, понимаете, потому что когда периодически появляются там, я не знаю, какая-то весточка, какая-то фотография, какой-то рассказ о них, это всегда еще и повод для СМИ, для общественности вспомнить, понять, что у людей есть еще надежда. А если не 2 недели, да, не 2 дня, не 2 недели, не 3 недели, а годами, просто непонятно, живы эти люди или нет. Что с ними происходит? Остались ли они верны своим убеждениям? Вот эта неизвестность, она, мне кажется, вот такой расчет, да, она должна когда-нибудь примирить общественность, поддержку всех, кто их поддерживает, с тем фактом, что этих людей вот просто нет. Хотел бы знать ваше мнение в таком вопросе. Лукашенко раньше всегда успешно для себя торговал политическими заключенными, обменивая их освобождение на ослабление санкций США, Евросоюза и так далее. Но не в этот раз. Почему, на ваш взгляд? Мне кажется, что вот если речь идет о последнем большом обмене, да, с Кармурзой, Яшиным и другим, я вот именно в стенах нашего Страсбургского парламента публично извинился перед белорусами, белорусской общественностью, что мы не смогли убедить, не смогли, может быть, уделить достаточно внимания возможности именно включения белорусских имен в этот список. И мне кажется, что, и я говорил это и президенту Тихановской и многим другим, что мы будем делать все возможное, чтобы такого не повторилось, чтобы ситуация в Беларуси, особенно если касается каких-то обменов, включающих роль Беларуси, а там был человек, которого поменяли оттуда, да, мне кажется, что это такая вот, я бы не сказал, что преступная, но очень нехорошая, нечеловечная, бесчеловечная халатность с нашей стороны, что это вот было не увидено. Я как бы не участвовал в этом, да, вот в составлении списков имен, но мне кажется, что мы как политики должны за это нести ответственность и каким-то образом пытаться изменить это в будущем. И вообще ситуация в Беларуси, ситуация с политическими заключенными, там мы должны ее постоянно отслеживать наравне с ситуацией, например, в российских тюрьмах, в российской ситуации или на оккупированных территориях Украины. А сейчас у нас вот будет резолюция на будущей, в Страсбургской неделе, резолюция о пленных, военнопленных украинских и гражданских жертвах, гражданских пленных с украинской территории, украинцев. Спасибо за ваше мнение. Сегодня с нами был депутат Европейского парламента Німеччини Сергей Лагодинский, Олесь Ильич, Белсад, Страсбург, Франция. Ну і напрыканцы все-таки давайте падсумуем вынікі нашай апытанкі, чаго чакаеце ад візіту Кіта Келага ў Менск. І якраз 35% наших гледачоў все-таки спадзяюцца, што вызваленне палітвязняў все-таки будзе, хаця б колькі, а лепей, конечно, каб усе. Вырашэнне нашага лёсу без нас 6%, нічога не чакаюць 39%, можа і не будзе ўвогуле таго візіту. Самы папулярны, што нічога не чакаюць людзі. Ну і адказ, за які я ў прыватнасці прагаласаваў, можа і не будзе таго візіту, то бок, чакаем пятніцы і будзем спраўджваць, наколькі даставерныя крыніцы ў нашай нівы. Так што паглядзім. Таксама наколькі могуць спраўдзіцца прагнозы з нашай апытанкі. Спадарства да іншай тэмы. У Інданезіі адбыўся магутны выбух вулкану Леватоби Лаки-Лаки, што ў правінцыі ўсходняя Нуса Тэнгара. Вулкан выкінуў слуп попел на вышыню 11 кіламетраў. Ну і праз выбух вулкану скасаваныя дзясяткі рэйсаў на Балі, Джакарту ды ў іншыя рэгіёны Азіі і Акіяніі. Далей
без комментария. Entah mencapai berapa ribu ketinggiannya ini. На гэтым у нас усё ў студыі Белсат. Ставце ўпадабанні і каментуйце нашу трансляцыю, калі вы ведаеце, як задбаць пра сваю ўласную бяспеку. Інструкцыя, дарэчы, ёсць у апісанні да нашага стрыму. Ну а цяпер прапаноўваем гаспадарству агляд найцікавейшых публікацый ў сацыяльных сетак Белсат онлайн. Вашай увазе. Грамадзянка Расіі жыла ў Беларусі і захаплялася Лукашэнкам, але цяпер вымушаная пакінуць нашу краіну. Вольга записывала ролики про тое, што, цытата, Лукашенко носіцца са сваім народам, але цяпер выступила з нечаканую заяваю. Ну няўжо ж вінаватыя змагары? Вашай увазе цікавае відэа з YouTube-каналу Белсат Шортс. Александр Григорьевич с вами, с народом, носится и относится к вам как к своим детям. Вот реально. Где вы еще в мире видели такого президента, который относится к своему народу как к своим родным детям? Вот реально. Ребят, к сожалению, это мое последнее видео на этом канале, потому что я вынуждена мигрировать из Республики Беларусь. С 1 сентября в Республике Беларусь вступает закон о том, что все дети иностранных граждан обязаны учиться в белорусских школах. Мои дети были прикреплены в белорусскую школу и сдавали там аттестацию. Но потом начали закрывать эти частные школы, потому что сказали, что там все только змагары. Дарэчы, пра школы 1 верасня важная дата для ўсіх беларускіх сем'яў, асабліва тых, хто жыве за мяжой. Змены ў кодексе адукацыі ўжо выклікалі хвалю трывогі. Што чакае дзяцей, якія вучацца дыстанцыйна, да іхных бацькоў, ці трэба вяртацца ў Беларусь, што пагражае за непадпарадкаванне? Ну і вось на гэтае пытанне ў праграме «Раніца» з Белсатам адказваў юрыст Народнага антыкрызіснага ўпраўлення Михаил Кирилюк. Цалкам размову можете знайсці на YouTube-канале Белсат Лайв, а цяпер прапаноўваем вам караценькі фрагмент. Пытанне для тых, у каго дзеці-хлопчыкі, яны таксама ж грамадзяне Беларусі, нават пражываючыя за мяжой. Потым, адпаведна, з атрымання 18-гадовага ўзросту будзе пытанне пастановы на воінскія ўлікі і гэтак далей. Калі дзіцё ўжо набліжаецца да гэтага ўзросту і, напрыклад, не жадае ісці ў беларускае войска у той сітуацыі, у якой зараз адбываецца беларускае войска, што на поўным сур'ёзе абмяркоўваюць магчымасць уступлення ў гарачыя дзеянні вайны ў Расіі. Тады тое, што я казаў, атрыманне міжнароднай абароны – гэта амаль што адзіны сродак легальна гэтага пазбавіцца. Калі шукаеце ідэі для летняга адпачынку на радзіме, у нас ёсць адказ. Наш калега Андрэй Сульжыц падрыхтаваў падборку цікавых маршрутаў і натхняльных мясцінаў спецыяльна для нашай праграмы «Раніца з Белсатам». Ну і каб вам было яшчэ зручней, СММ-каманда апрацавала відэа, і цяпер вы можаце паглядзець фрагмент у Фейсбуку Белсату. Берыце нататнік, асадку і занатоўвайце, каб нічога не забыць. Салігорскія тэрыконы – адзін з самых незвычайных і маляўнічых краявідаў у нашай раўніннай краіне. Гэта штучныя насыпы, што ўтвараюцца ў выніку здабычы калійнай солі. Здалёк яны выглядаюць асабліва эфектна, быццам чырванавата-серабрыстыя горы, што пераліваюцца на сонцы. Некаторыя параўноўваюць іх з марсіянскімі пейзажамі, таму гэта папулярнае месца для фотасесіяў і прамысловага турызму. Узыходзіць на іх самастойна забаронена, аднак за 115 рублёў адмыслоўцы правядуць вам экскурсію.
Казянскія балоты адна з самых дзіўных прыродных тэрыторыяў Беларусі. Гэта балотны комплекс, які ўваходзіць у склад заказніку Ельня, аднаго з найстарэйшых і найбуйнейшых верхавых балотаў Еўропы. Тут можна ўбачыць цэлыя палі багны, журавінаў і сотні азёраў сярод моху. Увосень балота ператвараецца ў сапраўдны дыван чырвона-аранжавых адценняў. Шукаеце месца, дзе можна адчуць спрадвечную сувязь чалавека з прыродаю, вам сюды. Ну і застаемся яшчэ на хвілінку ў тэме падарожжа. У нас ёсць цікавае відэа, на якое звярнулі ўвагу нашыя калегі, што вядуць для вас наш тэлеграм-канал. Яно якраз пра беларуса, які падарожнічае і смажыць дранікі ў знакамітых мясцінах, але асцярожна, гэта відэа выклікае не толькі слёзы па сёлетнім ураджаі бульбы, але і абуджае апетыт. На гэтым усё. Дзякуем за ўвагу і вашыя каментары, таксама ўпадабанні. З вами сёння працавалі я, Валер Уселік, мой калега Віталь Бабін. До новых сустрэч на Белсаце.